Вітаю спадарства. Гэта канал Асацыяцыі беларусаў Амерыкі. Мяне завуць Воля Броман. І сёння у нас у гасцях Тацяна Калач, беларуская мастачка, літаратурная дзеячка, даследчыца смяротных абрадаў. Вітанкі, Тацяна. Прывітання, Воля. Хацела бы адразу папярэдзіць нашых гледачоў пра тое, што, нягледзячы на тое, што я даследую смерць, я з'яўляюся аматаркай. Гэта значыць, што я неафіцыйная даследчыца, у мяне няма нейкіх ступеняў, таму што час ад часу мне задаюць розныя пытанні. Мне проста цікавая гэтая тэма, і ў мяне ёсць адна з мараў сабраць усе цікавосткі пра беларускую смяротную абрадавасць у адной кнізе. Беларуская тэма смерці – гэта даволі вялізная тэма насамрэч. Сюды уключаюцца не толькі розныя абрады і пра тое, як беларусы ўяўлялі смерць, але і розныя прыкметы, якія павязаны і са смерцю, і з жыццём адначасова. Сюды ж уваходзіць і беларуская міфалогія. Гэта нейкія нашыя паўсядзённыя дзеянні. Гэта вельмі абшырная тэма насамрэч, пра якую мы сёння пагутарым. Але сёння мы пагутарым кропкава пра прыкметы у беларускай смяротнай абрадавасці. Яны месцамі звязаны выключна са смерцю, месцамі звязаны і са смерцю, і з жыццём. Пагутарым крыху пра дуальнасць, якая сустракаецца ў гэтай тэме. І, сябры, цягам нашай сённяшняй размовы вы можаце таксама задаваць свае нейкія пытанні. Напрыканцы мы разгледзім адказы на гэтыя пытанні і таксама пагутарым пра вашыя гісторыі, таму што, магчыма, хтосьці з вас таксама сутыкаўся з рознымі цікавосткамі. Ну што ж. Так, дякую, Тацяна. Я адзіная займу пару хвілінак і проста распавяду нават не на правах рэкламы, на правах асабістага досведу нас Тацяна, як мы пазнаёміліся і дзякуючы чаму з'явілася гэтая гутарка. Вось, мы з Тацянай пазнаёміліся ў адным чаціку, проста цудоўнейшая ініцыятыва, якая называецца «Онлайн-кавярня таварыства беларускай мовы». То бок людзі, вы далучаецеся, запаўняеце анкетку, далучаецеся ў чацік, і кожны тыдзень вы размаўляеце з новымі цікавымі беларусамі на беларускай мове з розных куткоў зямлі. Просто мне, напэўна, было сустрэч 6, і гэта былі найцікавейшыя людзі. Ты просто размаўляеш, і у кожнага свой досвед, свая гісторыя. Просто ўсім раю, я ўсе спасылачкі, вось Тацяна будзе распавядаць, я потым всякія цікавыя спасылачкі кіну ў чацік, далучайцеся да онлайн-кавярні, там заўсёды у нас і весела, і цікава ў чаціку, таму вось, вельмі раю. І вось дзякуючы гэтаму мы так з Тацянай знайшлі адну, і ўсе ўдзельнікі нашай онлайн-кавярні сказалі: «Вау, беларуская смяротнасць, абрадаваць, гэта так цікава, давайце рабіць гутарку». Вось так яна і з'явілася. І, конечно, дзякую Асацыяцыі беларусаў Амерыцы за прадастаўлены і Zoom, і YouTube-канал, і за магчымасць правесці гэтую гутарку. Ну, вось цяпер распачынаем. Дзякую вялікі яшчэ раз. Літаральна пару словаў пра кавярню. Так, я ўсім раю, гэта вельмі класная актыўнасць. Калі вам не хапае нейкіх людзей, якіх вы не ведаеце, але вельмі хочацца знайсці сваю суполку ці проста пазнаёміцца з кімсьці цікавым, вельмі класны досвед. Я ў ім ужо пачала ўдзельнічаць, і гэта вельмі самавіта атрымалася, нечакана для мяне і прыемна, галоўнае, таму што шмат вельмі розных цікавых людзей, і ніколі не ведаеш, дзе ты знойдзеш свайго нейкага чалавека. Ну, а мы такім чынам сёння будзем гутарыць яшчэ раз пра смяротную абрадавасць, але паколькі гэта вельмі шырокая тэма, мы з вамі пачнем, і сёння пераважна будзем гутарыць пра прыкметы. Пра беларускія прыкметы я падгатавала для вас невялічкую прэзентацыю, і, напэўна, яшчэ крышачку распавяду, адкуль з'явілася гэтая прэзентацыя. У гэтым годзе я ладзіла выставу ў Беластокі, якая прысвечана беларускай смяротнай абрадавасці. З адной з мастачак у Беластоку мы на такое свята Радуніца, я спадзяюся, вы ведаеце пра яго. На свята Радуніца мы хацелі зрабіць здымкі пасмяротныя, якія былі сабраныя з Падляшша і з Палесся. Падляшша – гэта такая тэрыторыя Польшчы, якая прымыкае да Беларусі. Ну, а ў Палессе, вы, напэўна, ведаеце, гэта частка Беларусі. І вось мы з Тацянай сабралі шмат розных цікавых здымкаў, цэлых працэсій, нейкіх пахавальных здымкаў, звычайных людзей. І цікава, што гэта
калісьці на тэрыторыі Беларусі была даволі распаўсюджаная з'ява. І, магчыма, вы ведаеце, што калісьці у вельмі даўнія часы рабілі такія здымкі адзін раз у жыцці. Часам беларусы рабілі адзін здымак за ўсё жыццё, і гэта быў пасмяротны здымак, на які магла сабрацца ўся сям'я. Гэта цікавы нюанс, які зараз ужо, да жалю, не захоўваецца, таму што, калі казаць сучаснай мовай, такія здымкі з'яўляюцца крышачку крынжом. Чаму менавіта так? Таму што лічыцца, скажам так, што праз фотаздымак можа перайсці нейкая энергія, не вельмі добрая. Але адкуль з'яўляецца гэтая энергія, чаму менавіта так? І што з гэтым усім рабіць, мы зараз з вамі пагутарым больш падрабязна. Хвіліначку, сябры, у мяне зараз будзе адкрывацца прэзентацыя. Каб вы яе бачылі, калі ласка, скажыце, ці яна бачная вам? Так, бачна. Супер. І мы пачынаем. Сёння мы з вамі пагутарым, яшчэ раз паўтаруся, пра смяротныя прыкметы, павер'і і іх тлумачэнне. Гэтая лекцыя, яна на двух мовах, на беларускай і на польскай, паколькі я рабіла яе для польскага асяроддзя таксама. І сёння мы разгледзім з вамі некаторыя з прыкметаў, не ўсе, зразумела. Магчыма, штосьці з гэтых прыкметаў вам ужо сустракалася. І першая прыкмета называецца так: нельга апранаць адзенне шыварат на выварат. Існаваў такі забабон, але перад тым, як ён з'явіўся, была такая цікавостка. Напэўна, вы ведаеце, можа быць, зараз вы з гэтым сутыкаліся таксама, што сусвет падзяляўся на сусвет жывых і сусвет памерлых. Сусвет памерлых — гэта лічылася асобная такая сфера, у якой існавалі свае правілы. І калісьці лічылася, што гэтае адзенне шыварат на выварат, калі чалавек у звычайным жыцці апрануў, яго трэба абавязкова зняць, патаптацца на ім і потым зноўку адзець. Чаму менавіта так? Таму што лічылася калісьці, што на беларускіх землях адзенне шыварат на выварат апраналі на памерлых людзей. Чаму? Лічылася, што у памерлых свой сусвет, свае правілы, значыць, і адзенне павінна быць асаблівае. Зразумела, што зараз для памерлых асобнае адзенне, якое проста новае ці проста любімае, у залежнасці ад таго, што гэта за памерлы, з чым ён сутыкаўся, што гатаваў у сваім жыцці. Але калісьці было менавіта так. Яшчэ працяг, што вопратку апранаюць на выварат, калі ў лесе заблукаў. Гэты забабон з'явіўся менавіта таксама ад смяротных уяўленняў, але менавіта ў якім сэнсе. Напэўна, вы таксама ведаеце, што у беларускай міфалогіі іншасвет — гэта сусвет, дзе пануюць нячысцікі. І ў беларускай міфалогіі сусветы былі падзелены на некаторыя свае асабістыя бакі. Напрыклад, нячысцікаў можна было сустрэць у хаце пры пэўных прычынах. Нячысцікаў можна было сустрэць у лесе, у поле, але не заўсёды, толькі калі супадаюць некаторыя нюансы. Напрыклад, у пэўны час, у пэўны дзень, пры пэўным святле і так далей. І вось лічылася, што для таго, каб не блукаць у лесе ці каб лешы, напрыклад, адпусціў, можна было апрануць вопратку на выварат. Навошта? Таму што лічылася, што такім чынам жывы чалавек пераходзіць у іншасвет, сусвет памерлых, і становіцца так званым нябачным. То бок ён мяняе свой стан, і такім чынам мяняецца адносіна да яго. Напэўна, штосьці падобнае вы калісьці чыталі ў казках. Калі ласка, таксама можаце напісаць пра гэта ў чаце, ці чулі вы ўвогуле пра такую прыкмету. Яшчэ, напрыклад, чаму для памерлых калісьці апраналася адзенне на выварат, з той нагоды, што калі чалавек паміраў фізічна, у гэтым жа плане трэба было саблюсці рытуальнасць. То бок чалавек, вернее, цела чалавека памерла фізічна, значыць, трэба яго захаваць і рытуальна. А ад гэтага ў нас было вельмі шмат розных цікавостак таксама.
Яшчэ адна такая цытата з кнігі: калі памірае чалавек, то ў хаце завешваюць усе люстэркі, каб ніхто не мог убачыць памерлага, бо хутка яны сустрэнуцца на тым свеце. Тут такая цікавостка з гэтымі люстэркамі пра тое, ну, напэўна, больш сучасная гэта, мне падаецца, сучасныя вядзьмаркі кажуць пра тое, што люстэрка — гэта партал у іншасвет, што пры дапамозе люстэрка можна вызываць нейкіх нячысцікаў, хтосьці ў дзяцінстве вызываў чорную даму ці штосьці такое, то бок вельмі шмат цікавостак з гэтым было. Но насамрэч так, люстэрка магло быць як рытуальны прадмет. Тут уже сустракаюцца розныя чытанні гэтай прыкметы. Па-першае, лічылася, каб душа чалавека не перайшла ў так званы партал, каб яна перайшла менавіта туды, куды ёй патрэбна, трэба было завесіць усе паверхні, якія штосьці адлюстроўваюць. У вельмі даўніх часах увогуле было такое ўяўленне, магчыма, вы памятаеце, што спачатку чалавека пасля смерці памінаюць 3 дні, потым 9 дзён, потым 40 дзён. Адпаведна з гэтым 3 дні чалавек хадзіў у хаце, то бок душа чалавека хадзіла ў хаце. 9 дзён яна хадзіла па родным, 40 дзён яна хадзіла па зямле, а ўжо пасля гэтага душа чалавека магла вызначыцца, ну, ці хтосьці, нейкая моц вызначала, куды чалавеку пайсці, у ад ці ў рай па хрысціянскай традыцыі. Яшчэ была такая цікавостка. Лічылася, што пасля смерці душа чалавека можа занурыцца ў чырвоны кут. У любой вясковай хаце было адпаведнае месца, называнае чырвоным кутом, там, дзе віселі іконы. Дарэчы, такая цікавостка праслежвалася не толькі ў беларускай міфалогіі, яшчэ ў польскай я знайшла такі ўспамін. Гэта тычылася менавіта таго, што нягледзячы на тое, што калі фізічнае цела чалавека памірае, душа вечная, але для душы гэта таксама шокавы стан. Ёй трэба змірыцца з гэтым. І тут у сучасным сусвеце мы ўзгадваем некаторыя фільмы пра тое, калі, напрыклад, между мірам і зямлёй штосьці, такі нейкі фільм быў, я не памятаю, як ён дакладна называўся, там пра тое, калі жанчына упала ў кому, і яе душа была паміж сусветамі, то бок яна яшчэ не памерла, але пры гэтым была на гэтым жывым сусвеце. У беларускай смяротнай абрадавасці логіка была прыкладна такая, то бок для таго, каб душа чалавека адышла на іншы свет, кудысьці, яшчэ было вельмі шмат часу для таго, каб яна гэта зрабіла. Выбачаюся, ці бачна зараз вам 4-я прыкмета? Так, бачна. Супер. 4-я прыкмета у нас называецца так. І тут у нас пачынаецца дуальнасць у беларускай міфалогіі. Дуальнасць, што гэта значыць? Гэта калі у залежнасці ад мясцовасці маглі быць розначытанні. 4-я прыкмета у нас гучыць так. Нельга прымацца за ўборку адразу, як толькі нехта з блізкіх або госці пакінулі дом. Па аналогіі, што нельга вымятаць хату ў той дзень, калі нехта з сям'і некуды паехаў. Як гэта звязана? Гэта звязана з тым, што беларусы верылі, што калі мы жывем у пэўным месцы, мы пакідаем пасля сябе так званыя часцічкі энергіі. Але пры гэтым мы і фізічныя часцічкі пакідаем, там валасы, нейкую пыль, гэта ўсё таксама ад чалавека. І лічылася, што для таго, каб па дарозе з чалавекам не здарылася чагосьці страшнага, каб ён не памёр, каб усё з ім было добра, то нельга вымятаць хату. Гэтая прыкмета, яна напрамую звязана была са смерцю, але ў чым дуальнасць? У тым, што ў некаторых мясцінах было значна наадварот. Што нельга, напрыклад, зараз мы пагутарым пра гэта, наступная прыкмета, што нельга прымацца за ўборку адразу пасля вынасу труны з памяшкання. У некаторых вёсках ці мястэчках адразу прымаліся за ўборку, у некаторых не. І калі, напрыклад, я таксама намагалася высветліць, чаму менавіта так, то бок чаму дзесьці прыбіралі, а дзесьці не прыбіралі, тут вельмі розная існавала логіка у залежнасці, мне падаецца, ад таго, як гэта было ў сям'і. Напрыклад, лічыцца, што пасля членаў сям'і, каб не вымятаць, не вымываць з дому
гэтых астатніх родзічаў, якія яшчэ жывуць. Ёсць яшчэ адна такая цікавая прыкмета, яна павязаная менавіта з тым, пра што мы гутарылі сёння на пачатку, зберагчы валасы памерлага, каб захаваць сувязь з яго душою. Гэта тычыцца і фотаздымкаў, і нейкай фізічнай часткі памерлага. Чаму? Таму што людзі не хацелі развітвацца са сваімі роднымі. Гэта было вельмі сумна, калі хтосьці паміраў, гэта і зараз таксама так. І таму некаторыя людзі маглі адразаць частку валасоў. Асабліва лічыліся карыснымі, скажам так, валасы жанчыны. І, напэўна, вы ведаеце, калі жанчына выходзіла замуж, яе валасы пакрываліся вэлюмам, і гэта была такая ахова. І менавіта гэта прасочваецца і ў гэтай прыкмеце. Але цікавасць яшчэ была ў тым, каб разарваць сувязь з памерлым. Напрыклад, чалавек, у якога памерла нейкая дачка ці жонка, адрэзаў сабе кавалачак валасоў, захаваў дзесьці ў медальёне ці дзесьці яшчэ, неважна. І лічылася, каб смертнага больш не турбаваць, трэба было пасыпаць пеплам галаву. Але я не знайшла такога нюанса, галаву каго? Хутчэй за ўсё памерлага. Але хто ведае, можа быць, можна было пасыпаць і сваю галаву таксама, каб не было ніякай прывязкі. Яшчэ адна цікавая прыкмета. Тут захавалася аўтэнтычнасць па словам. Вы можете прачытаць. На зоркі не можна паказваць пальцам, а если паказав, то яго трэба укусіць 3 разы. Можа быць, вы ведаеце, можа нет. Зоркі у беларускай міфалогіі асацыяваліся з вельмі розным. З аднаго боку, зорка магла значыць душу памерлага ці, наадварот, нарадзіўшагася чалавека. Лятучая зорка магла азначаць, што хтосьці памёр. У залежнасці ад таго, як ляцела зорка, як яна свяцілася, можна было таксама адзначыць, а што за чалавек памірае. То бок тэма з зоркамі, з небам вельмі шмат таксама значыць у беларускай міфалогіі і абрадавасці. Калі будзе запыт, можна ўвогуле нават стварыць асобную сустрэчу, каб пагутарыць пра неба. Дарэчы, у нейкага даследчыка, мне падаецца, выйшла нават цэлая кніга пра зорнае неба беларусаў, таму што у той жа самай міфалогіі існавала вельмі шмат прыкметаў па розным зоркам, па сузор'ям, і яны значылі шмат чаго. Сонца, луна, таксама яны былі са сваімі нюансамі, скажем так. Таксама можна было адзначыць, якая была душа ў памерлага. То бок людзі, якія хавалі кагосьці, яны глядзелі на ўсё атачэнне, і ў гэтай прыкмеце, у 8-й, якую мы зараз разгледжваем, людзі глядзелі на надвор'е. Калі хаваюць памерлага і на вуліцы дрэннае надвор'е, была дрэнная душа ў памерлага. Насамрэч, такіх цікавостак бывае даволі шмат у беларускай прыкметнасці. Яны бываюць вельмі розныя, і мне падаецца, людзі вельмі глядзяць на тое, што адбываецца паміж імі, таму што раней людзі больш жылі на вёсках у пэўныя часы, а на вёсках там прыроднае асяроддзе, і там на кожную драбінку звярталі ўвагі, якое было надвор'е, якое было атачэнне, было халадно ці цёпла. Дарэчы, з гэтай нагоды вось тут няма гэтай прыкметы, але я распавяду пра яе. Яна тычыцца якраз такі шаптухаў і вядзьмарак. Ці вы ведаеце, чым адрозніваецца шаптухі і вядзьмаркі паміж сабой? Калі што, я не бачу чаціка, але мне можна даць голасам інфармацыю. Не ведаю, мне падаецца, з таго, што я вось бачыла, мне бабуля была шаптуха. Шаптухі больш як бы лечаць там ад нечага дрэннага, а вядзьмаркі могуць які дрэнныя накідаць, ну так бы і таксама і палячыць, але могуць яшчэ там і наадварот і дрэнна зрабіць. А шаптухі толькі як бы больш пазітыўныя, што робяць. Так, дакладна. Існавала нават не толькі павер'е, а такая цікавостка, якая сустракалася, магчыма, у Сергея Лескіца таксама ў кніжцы.
што вядзьмарка, якая не можа перанесці, перадаць свой дар камусьці са сваіх родных, яна не можа памерці. Лічылася, таму што яна звязала сваю душу з д'яблам, і д'ябл яе не пушчае. І такім чынам для таго, каб яе душа узнеслася, то бок адышла ад цела, трэба было разабраць дах. І існуюць таксама розныя ўспаміны, дзе рэальна у такіх жанчынаў, якія, напрыклад, былі калісьці, за іх была такое уяўленне ў вёсцы, што, напрыклад, гэта была нейкая жанчына-вядзьмарка, што там бабця памірае трэці дзень, не можа ніяк адысці. Такім чынам людзі думалі, што, напэўна, яе нечыстая душа, ці яе не пушчае д'ябл, тады трэба разабраць дах. І калі разбіралі дах, бабулька ў такім выпадку памірала. Таксама тут шмат пытанняў, што гэта супадзенне, ці проста так сталася, вельмі па-рознаму. Напэўна, сучасныя лекары маглі бы сказаць, што гэта хутчэй за ўсё проста супадзенне, але вясковыя людзі, не толькі вясковыя, некаторыя веруючыя, наўрад ці думаюць, што гэта проста супадзенне. Яшчэ адзін цікавы, больш сучасны ўспамін. Пасля таго, як сходзіш на могілкі, трэба ўмыць твар, рукі, абмыць абутак, каб не несці ў хату смяротную энергію. Я такое сустракала у сучасных людзей, жанчынаў, у мужчынаў фактычна не сустракала, жанчыны больш такія веруючыя, пра тое, што для таго, каб не несці з сабой гэтую так званую дрэнную энергію смяротную, трэба было ўмыцца не поўнасцю, але значныя моманты. Чаму? Мы памятаем, што у беларускай абрадавасці было чоткае падзяленне на сусвет жывых і сусвет памерлых. Калі, напрыклад, чалавек прыходзіў на могілкі ў самы звычайны дзень, сусвет памерлых, вось гэты іншасвет, гэтыя самыя могілкі, гэта закрытая тэрыторыя, на якой ёсць свае правілы. І такім чынам чалавек павінны быў следаваць гэтым правілам для таго, каб не здарылася чагосьці дрэннага. Але у чым яшчэ цікавы нюанс? Памерлыя, то бок нашыя продкі, душы маглі прыйсці ў госці да жывых людзей пры пэўных абставінах, калі іх запросяць. А калі іх маглі запрасіць? На нейкія святы. Самыя значныя святы, якія прысвечаны памерлым, гэта свята Радуніца, якое адбываецца вясной, і свята Дзяды, якое адбываецца восенню. І вось тады, калі памерлых запрашаюць у хату, яны могуць прыйсці, пасядзець разам, паесці, пагутарыць, існавалі нават забабоны і цікавосткі наконт таго, як можна было пабачыць памерлага. Напрыклад, каб пабачыць памерлага на дзядах, трэба было цэлы дзень не размаўляць, а калі ўсе збяруцца, залезці на печ і глядзець нібыта праз такі сусвет. Лічылася, што калі ты цэлы дзень не размаўляў, калі ты нічога не рабіў, і калі ты назіраеш за сусветам, за гэтым жыццём, якое адбываецца побач, ты можаш пабачыць у пэўны момант, як продкі ідуць на вячэру. Але абавязкова трэба было продкаў праводзіць назад. Былі таксама пэўныя замовы наконт гэтага, што продачкі, я зараз не ўзгадаю, канешне, як гэта гучала, тому што тэкст даволі вялікі месцамі быў, але продкаў абавязкова трэба было правесці, каб яны сышлі ў свой сусвет таксама. Яшчэ адна цікавая прыкмета пра птушак. Птушка грукаецца ў вакно, чакай бяды. У нашых продкаў тут таксама было ўсё не так адназначна. Калісьці часцей за ўсё я сустракала такую прыкмету, што калі птушка грукаецца, то бок калі ты сядзіш у хаце і раптоўна птушка уляцела ці падзюбала, гэта значыць дакладна дрэнная навіна. Чаму? Па-першае, час ад часу душа продкаў магла перасяліцца ў нейкіх жывёлаў, птушак, у казурак. І гэта значыла, што гэта можа быць вестачка з таго свету, то бок птушкі проста так не грукаліся. І атрымліваецца, што продкі, канешне, ведалі гэты нюанс, але ўсё роўна вызначалі,
якая птушка грукаецца, у які дзень, звонка ці глуха, і такім чынам яны маглі адзначаць, якія гэта маглі быць навіны. То бок добрыя ці дрэнныя, таму што зразумела, калі птушка проста грукаецца ў вакно, ці у вас побач жывуць нейкія вераб'і, то гэта абсалютна нармалёва, асабліва калі вы іх прыкормліваеце дзе-небудзь на вёске. Такога дрэннага магло наўрад ці штосьці здарыцца. Тут справа ў тым, мы яшчэ далей будзем гутарыць пра ўсялякіх казурак. Справа ў тым, што калі гэта адбываецца раптоўна, нечакана, то бок калі тая самая птушка нечакана ўрываецца ў вашае жыццё, значыць, штосьці можа пайсці не так. Вельмі цікавая асаблівасць пра сны. У беларусаў таксама, напэўна, кожнаму з вас сняцца сны. Часам гэтыя сны могуць быць страшныя, і існавалі прыкметы, што калі сніцца пакойнік, асабліва калі ён заве да сябе ці водзіць па спіне, тады забалееш. Я таксама сустракала такія прыкметы, што нельга ні ў коім разе ісці за пакойнікам, калі ён сніцца, таму што лічылася, што ён можа забраць цябе да сябе. Стрэфа сноў – гэта такая цікавая штука, скажем так, калі памерлыя могуць пабачыцца жывымі, і лічылася, што ў сне чалавек можа жыць зусім іншае жыццё. Наколькі гэта так ці не, нам таксама складана сказаць. Але вось яшчэ была такая цікавая прыкмета, вы можаце прачытаць яе ніжэй. Нібыта, калі ў сне выпадаюць зубы, то будзе смерць блізкага ці далёкага родзіча. Мне адна падпісантка ў інстаграме пісала, што калісьці ёй снілася, што насамрэч ёй сніўся нейкі родзіч, наадварот, ёй снілася, што ў яе выпадаюць проста зубы, праз нейкі час, што ў яе выпадаюць зубы з крывёй. Праз нейкі час яна даведалася насамрэч, што хтосьці з яе родных памёр. Спачатку памёр нехта больш блізкі, потым праз нейкі час хтосьці больш далёкі. І яна мне яшчэ пісала супадзенне, не думаю. Мне падаецца, гэта ўсё таксама звязана з верай, наколькі мы ацэньваем нашыя сны, наколькі мы іх можам тлумачыць, таму што, зразумела, што не заўсёды ўсе сны ў нас могуць трактавацца настолькі дрэнна ці так дзіўна. Не ўсе сны пра смерць скончваюцца смерцю. Яшчэ адна цікавостка пра жывёлаў, што нельга трымаць ката ў хаце, калі хтосьці памёр. Напэўна, вы ведаеце, што каты – гэта містычныя жывёлы. Асабліва, калі яны чорнага колеру, калісьці лічылася, што гэта ўсё. З чым гэта звязана? У беларускай міфалогіі ёсць такі цікавы персанаж, які называецца Варгін. Варгін – гэта кашэчы кароль, які можа наводзіць розныя псоты, хваробы і увогуле быць вельмі небяспечным для людзей. Лічылася, што ў катоў маглі ператварацца розныя ведзьмары і вядзьмаркі, і зразумела, што калі, напрыклад, яны трапяцца дзесьці ў доме, то, па-першае, душа памерлага можа перасяліцца ў ката, ці, хто ведае, можа пад выглядам ката нейкі вядзьмар, які хоча забраць душу таго чалавека, які памёр. І на гэтым моманце мы бачым, наколькі душа памерлага чалавека каштоўная. Яшчэ адна цікавостка, калі ў хату заляціць матылёк, хтосьці памрэ. Тут таксама цікавостка звязаная з беларускай міфалогіяй. У беларускай міфалогіі матылёк – гэта такая невялічкая казурачка, якая мела некалькі значэнняў. Значэнне першае, у матылька маглі ператварацца душы памерлых беларусаў. Матылёк мог значыць сам па сабе смерць, то бок калі ён прылятаў, то гэта значыла, што ён весціць смерць, хтосьці памрэ, вось як сказана ў нашай прыкмеце. Ці ёсць такая верагоднасць, што ён сурочыць смерць. То бок калі пабачыць матылька пры пэўных абставінах, гэта значыць, што ўсё дрэнна, хавайся, хто можа.
Але мы з вами крыху вышэй узгадвалі пра свята дзяды, і лічылася, што калі матылёк прылятае на свята дзяды, гэта наадварот, душа памерлага продка прыляцела для таго, каб паказацца і сказаць: слухайце, я тут побач, усё ў парадку, трымайцеся, мы вам дапамагаем з таго свету, як можам. Гэта вельмі смешная прыкмета. Крыху пазней я вам зачытаю. Калі з печы выпаў кірпіч к нябожчыку. Чаму менавіта так? Тут я адкрыю тлумачэнне для вас. Таксама, напэўна, вы ведаеце, што печ гэта сакральнае месца, і стаўленне да печы было адпаведным, і каб пазбегнуць нябожчыка, трэба было, увага, павярнуцца голым задам к таму месту, адкуль выпаў гэты самы кірпіч, і сказаць пэўныя словы, фактычна замова. Печка маці, сделай узяці, што лёс даваці. Як ядзім цераз рот, аддаём цераз зад. Агнявая старана, люстэркавыя берага. Адлюструйце, сабе вадзьміце. Глухі не пачуе, сляпы не ўбача. Злы лёс мой дом не пакрыўдзіць. Амінь. Закрываюць заслонку, калі выходзіш з хаты, гэта лічылася на удачу. Тут мы сутыкаемся ўжо з пэўнай замовай, і вы бачыце, што гэтая замова скончваецца словам амінь. Таксама на пачатку нашай беседы я ўзгадвала пра тое, што вельмі класна перапляліся ў пэўныя моманты хрысціянства і паганства. Справа ў тым, што калі чытаць вельмі старыя замовы, то там не было ніякіх словаў, якія былі прыпісаныя сучаснаму Ісусу Хрысту ці Богу, не было ніякіх словаў амінь, было больш звяртанняў для нейкіх прыродных з'яваў. Бок звярталіся да нейкіх каралёў, да міфалагічных персанажаў, да дрэваў, да раслінаў. І толькі пасля ўвядзення ў жыццё хрысціянства гэтыя замовы вельмі моцна перапляліся паміж сабой. У чым была яшчэ цікавостка? Я не глядзела даследаванні польскіх дзяячак, якія прыязджалі кудысьці на беларускі бок, і яны ўдзельнічалі якраз такі, як тыя самыя даследніцы, на сабе правяралі гэтыя рытуалы, якія праводзіла шаптуха. Яны распавядалі, што калі бабуля рабіла над імі пэўныя рытуалы, і там якраз такі былі розныя словы, у тым ліку і хрысціянскія, і нейкія паганскія сэнсы, што іх вельмі моцна здзівіла, як гэта паміж сабой пераплятаецца. Вельмі, як яны сказалі, сугучна, словы ліліся як вада, і было абсалютна натуральна. Іх гэта вельмі здзівіла. Ну і зараз перад вамі розныя забабоны, таксама павер'і. Тут я выпісала ўсяго ліш некалькі, якія мне падаліся цікавымі. Напрыклад, нельга хадзіць з адной абутай нагой, а з другой не, бо мамка памрэ. Я так і не знайшла нейкага пэўнага тлумачэння, чаму менавіта нага, якая левая ці правая, чаму менавіта мамка памрэ, а не татка, не ведаю. Магчыма, вы не ведалі, навошта пакойнаму запальваюць свечку і ставяць у рукі. Лічылася, што у пэўны момант у свой апошні шлях гэта апошняя магчымасць, каб памерлы пабачыў свет, у якім ён жыў. Яшчэ адна прыкмета, што праз парог нельга разгаворваць, размаўляць, іначай будзе сварка ў доме. Парог заўсёды лічылася сакральным месцам, гэта месца пераходу са свету жывых у свет памерлых. Гэтыя жа месцы былі і вокны. Я знайшла такую цікавостку, якой тут не напісана, што пасля смерці фізічнага цела вось гэтыя 3 дні ці 9 дзён душа чалавека памерлага жыве менавіта на парозе. Яшчэ смешная прыкмета з гораду Брэст, яна сучасная, таксама мне дасылала падпісантка. Я не ведаю, праўда ці гэта не, якім чынам яна ўвогуле здзяйсняецца ці не здзяйсняецца. Вось яна пісала, што дзяўчына распавяла, што ў іх у школьныя гады хадзіла прыкмета, што нельга есці вочкі рыбы, а не тое памрэш. Чаму менавіта так, я не ведаю, таксама не знайшла нейкіх нюансаў пэўных, каб гэта спраўдзіць. Яшчэ адно павер'е з беларускай міфалогіі, дарэчы,
Штоночу у вобразе мышы прыходзяць душы памерлых, каб даесці пакінутыя кусанкі хлеба. Пра мышэй была вельмі такая цікавая цікавостка. Напэўна, вы ведаеце, што ў некаторых міфалогіях сусвету ёсць персанажы, якія забіраюць зубкі і прыносяць новыя зубкі, то бок прыносяць лубяныя забіраюць, касцяныя прыносяць. У беларускай міфалогіі лічылася, што гэтую функцыю выконваюць мышы. І тут зноўку прагледжваецца дуальнасць. Напрыклад, лічылася, каб не балелі зубы, трэба было даядаць гэтыя кусанкі хлеба. Таксама мы тут прасочваем паралель з зубамі, але можна было зрабіць пэўны абярэг яшчэ. Напэўна, ён больш тычыўся для дзяцей, але абярэг страшны насамрэч. Для таго, каб раслі новыя зубы, трэба было ўзяць жывую мыш, адарваць ёй галаву, нейкім чынам яе перамалоць, усё гэта схаваць у пэўны мяшэчак і насіць пэўны час у сабе на шыі. Ці дапамагала гэта ці не, я таксама не знайшла ўспамінаў, але вось такое ўяўленне было. Ну і, канешне, яшчэ адна павер'е такое: па усопшаму не трэба багата плакаць, бо яму будзе цяжка на тым свеце. Чаму менавіта так? Напэўна, таму што беларусы верылі, што, нягледзячы на тое, што фізічнае цела памірае, душа вечная. І некаторыя беларусы, магчыма, як і вашыя бабулі-дзядулі, гатуюцца да смерці нашмат загадзя. Насамрэч, не ведаю, ці вам бачна, ці не бачна. Бачна. Так. Мяне можна знайсці ў соцсетках. У пэўны момант я выкладала цікавосткі пад хэштэгам «Па-за жыццём», ці па-польску «Поза жыццем». Гэтыя цікавосткі, якія я сёння не агучыла, але яны ёсць у тыктоке і ў інстаграме, якія вы можаце паглядзець пазней. Не ўсё ёсць пад хэштэгам, можна проста паглядзець на маім профілю розныя цікавосткі. І я збіраю прыкметы пра смерць і сямейныя гісторыі. Я спадзяюся, што мне ўдасца гэтую інфармацыю ўсё ж такі аб'яднаць і зрабіць штосьці цікавае. Таму, калі з вамі адбываліся нейкія цікавыя гісторыі ці прыкметы, ці штосьці спраўджвалася неверагоднае, абавязкова мне напішыце, таму што я такое збіраю. І яшчэ тое, пра што тут не напісана, калі казаць пра прыкметы і павер'і. Мы з вамі сёння крыху раней узгадвалі пра парог. І лічылася, што пры вынасе памерлага чалавека, калі яго выносяць у труне, нельга дакранацца дзвярэй і парога, нельга пераходзіць дарогу труне і не глядзець у акно на пахаванне. Чаму менавіта так? Таму што лічылася, інакш смерць прыйдзе ў хату таго, хто парушыў гэтае правіла. Мы сёння з вамі ўзгадвалі пра люстэрка, што яго трэба завесіць, і таксама некаторыя людзі ўзгадвалі, што трэба яшчэ і спыніць гадзіннік. Чаму менавіта спыніць гадзіннік? Таму што калі паміраў чалавек, асабліва родны чалавек, час спыняўся. То бок ён заміраў усюды, ва ўсім жыцці, асабліва ў той сям'і, у якой здарылася гэтае гора, і лічылася, што гэта пакуль адбываецца гэты самы працэс памірання, пахавання, то час замірае. Калі занурацца крышачку ў абрадавасць, не толькі ў прыкметы, чалавека, якога хавалі, мылі і выносілі толькі чужыя і старэйшыя. Але так было ў вёсках. Мужчыны мылі мужчын і апраналі, жанчыны мылі, жанчыны апраналі. Апраналі ў новае і калісьці вельмі даўно нават не абувалі. Зверху іх пакрывалі марлей, абівалі ручнікамі, ну, напэўна, труну. Ручнік, дарэчы, гэта таксама вельмі такі сакральны сімвал, які часам краналі, які часам хавалі разам з памерлых. Менавіта чаму? Таму што лічылася, што у памерлага, паколькі ён пераходзіць у новы сусвет, у яго павінны быць нейкія свае асабістыя рэчы.
Гэта мог быць ручнік, гэта маглі быць нейкія звычайныя рэчы, якімі любіў карыстацца памерлы. Самыя звычайныя, у больш сучаснай інтэрпрэтацыі, гэта маглі быць акуляры, расчоскі, цыгарэты, вось такое. Я ведаю, што сучасныя бацюшкі, не ведаю наконт ксяндзоў, яны не вельмі прытрымліваюцца гэтай традыцыі, але, скажем так, і не забараняюць, калі родзічы папросяць пра штосьці такое. Яшчэ такая цікавая традыцыя была, магчыма, вы з ёй таксама сутыкаліся, пра тое, што пасля вось пэўных гэтых абмыванняў, я сутыкалася з гэтым не толькі ў вёскі, але і ў горадзе, калі цэлую ноч памерлы заставаўся ў хаце. Па-першае, гэта было абаснавана тым, каб да яго маглі прыйсці ўсе, хто з ім хоча прасціцца. Гэта было павязана з тым, каб і сам памерлы, то бок яго душа таксама прызвычаілася да новага стану і зразумела, што ўсё, жыццё зямное скончылася, трэба ісці далей у нейкае іншае асяроддзе. Наконт асяроддзя яшчэ такая была цікавостка. Памерлыя яны не заўсёды траплялі кудысьці у ад ці рай па хрысціянскай традыцыі, ці на сусветнае дрэва па паганскай традыцыі. Была цікавостка ў тым, што ў залежнасці ад смерці чалавека ён мог, скажем так, ператварыцца ў нейкую нячыстую сілу ці ў нейкага нячысціка, які застаецца тут, на зямлі. Напэўна, вы ўсе сутыкаліся, самы просты прыклад гэта русалкі, памерлыя дзяўчыны ці мужчыны, таксама русалы сустракаліся. То бок гэта людзі, якія скончылі сваё жыццё самагубствам і ў пэўны час вырашылі, што яны дальш не хочуць жыць, і гэтыя людзі па беларускай міфалогіі ператвараліся вось у такіх нячысцікаў, якія прымацаваныя да пэўных месцаў і працягваюць сваё жыццё тут, на зямлі. Гэта таксама асобнае месца пра беларускую міфалогію. Калі вяртацца крышачку да такой смяротнай абрадавасці, у кнізе, дарэчы, Сяргея Лескіця быў такі цікавы абрад, які распавядала Шаптуха. У яго быў такі ўспамін, што сустракалася такая жанчына, якая магла рабіць страшныя рэчы. Яна магла душу чалавека забраць і заплесці ў пэўныя сеці. Якім чынам гэта адбывалася? Калі памерлага чалавека яго труну неслі праз пэўную дарогу, хутчэй за ўсё гэта было скрыжаванне дарогаў, перад гэтым яна раскладала туды спецыяльныя ніткі, напэўна, чытала нейкую замову. І калі людзі пераходзілі гэтае пэўнае месца, душа памерлага трапляла ў сеткі. То бок яна заставалася ў гэтых нітках. Гэтыя ніткі упляталіся ў сетку рыбацкую, і атрымліваецца, што душа, яна павінна была служыць таму чалавеку, які будзе лавіць рыбу і лавіць рыбу з гэтым самым чалавекам. І атрымліваецца, што душа заставалася сярод жывых і не магла адысці кудысьці ў іншы свет. Насамрэч, такая страшнаватая была цікавостка, я зараз вельмі проста яе распавяла. Яшчэ з такіх цікавостак выносілі памерлага чалавека з хаты тыя, хто капае магілу. Але мы зараз кажам пра вельмі старыя ўспаміны, таму што зараз у сучасным сусвеце, калі хаваюць, зразумела, хаваюць зусім іншыя людзі, выносяць, хаця не. Я сутыкалася і з такім, што выносяць чалавека, напрыклад, калі гэта пэўныя службы, выносяць менавіта тыя, хто капаюць магілу, то бок адказныя за гэта. Атрымліваецца, зараз мы з вамі назіраем традыцыю, якая захавалася яшчэ вось з тых пэўных часоў. Прычым, зараз ужо не зусім гэта прадугледжваецца. Раней гэта ўсё рабілі не маладыя людзі, а пажылыя. Дарэчы, і на дзяды таксама пажылыя людзі, напрыклад, за стол сядалі ў адпаведным моманце, таму што лічылася, што, груба кажучы, іх не так шкода, таму што яны пажылі сваё жыццё, і калі раптам штосьці здарыцца, маладым больш шансаў захавацца ў гэтым свеце. Як бы гэта дзіка не гучала, але вось яно прыкладна так і было. Яшчэ
была цікавостка, што зямлю для магілы або з магілы нельга ўносіць у дом. І тут гэта таксама прагледжваецца наконт таго, што іншасвет, то бок тэрыторыя могілак, гэта тэрыторыя з пэўнымі правіламі, і не трэба перамяжоўваць гэтыя сусветы. Насамрэч ёсць, вось калі казаць пра нейкую пэўную абрадавасць, я знайшла яшчэ адзін дзікі абрад. Дзікі ў тым сэнсе, што для нашага з вамі сучаснага жыцця ён даволі нетыповы. Гэты абрад калісьці зафіксаваў Дзяніс Раманюк, гэта мастак і сын заўчасна памерлага этнографа Міхася Раманюка. Дык вось Дзяніс сутыкнуўся з навуковай сенсацыяй, якая была толькі на беларускіх землях. Гэта дзіцячыя могілкі, калі дзеці хавалі дзяцей. У чым заключаўся гэты самы абрад? Быў нюанс, што часам паміралі вельмі малыя дзеці. Малыя дзеці год-два, звычайна так. І лічылася, што такіх дзяцей не трэба хаваць на агульных могілках, таму што гэта дзеці, якія яшчэ часам нават іх не паспявалі пахрысціць, але паколькі яны настолькі маладыя, яны асацыяваліся з анёлкамі. І старыя людзі казалі пра тое, што гэтыя анёлкі, яны як прыляцелі на гэты свет, так і адляцелі. Якім чынам гэта адбывалася? Часцей дзяўчаты бралі на ручнікі труну і неслі яе. 4 дзяўчынкі з кожнага вугла вось гэтай труны. Але нюанс у тым, што дзяўчатак маленькіх хавалі дзяўчаты, дзесьці 6 класа, хлопчыкаў хавалі хлопчыкі. Маці сваё дзіця не несла, бабы старыя не неслі, і маладыя жанчыны таксама не неслі. Зараз я вам зачытваю гэты самы ўспамін, што меленькіх дзетак неслі толькі дзеткі. Гэтых маленькіх хавалі ў асобным месцы каля вёскі. Калі дзіцё было большага ўзросту, дык яго везлі ўжо туды, як звычайна, на звычайныя могілкі, але ў такіх выпадках, калі дзеткі былі зусім малыя, іх неслі менавіта дзеці. Такіх маленькіх дзетак не адпявалі, не рабілі памінальную вячэру, не прыходзілі на могілкі на 9-й дзень. Старыя кабеты гэта тлумачаць тым, што, як я ўзгадывала вышэй, што гэтыя дзеткі, яны як анёлкі. І звярніце ўвагу, што ў гэтым параўнанні анёлкі, гэты матыў гучыць не як замілаванне або шкадаванне. Дзеці такія ж бескарысныя, як анёлкі, таму яны самі сваіх і хавалі. Менавіта такая была логіка. І дарослыя нібыта не спрычыняліся да гэтых самых хаўтураў ці пахаванняў. І самы цікавы момант, што гэтая з'ява чыста беларуская і аналагаў ёй няма ў суседніх культурах. Да жалю, Дзяніс у гэтым артыкуле, які я знайшла, не пазначыў, што гэта за канкрэтная вёска, але было пазначэнне, што гэта адбывалася дзесьці ў 60-е гады, я так разумею, у 1960-е. І на памяці кабеты, якая распавядала гэтыя выпадкі, такіх пахаванняў было дзесьці 3 дзесяткі. І на самых дзіцячых могілках Дзяніс знайшоў не больш за 10 магілак, ну і зразумела, што ён падлічыў, што там больш за парэшткі соцень дзяцей. Наколькі гэта так ці не, мы ўжо не спраўдзім насамрэч. Але яшчэ наконт аналагаў знайшоў такі даследнік Сергей Харэўскі. Ён пісаў, што аналагі такіх пахаванняў, калі дзеці хаваюць дзяцей, былі на мяжы жалезнага і бронзавага веку, альбо ў тых плямёнаў, якія яшчэ жывуць у першабытным стане. Ну, гэтую тэму настолькі глыбока я яшчэ не даследавала, але мяне даволі калісьці ўразіла, што на беларускіх землях існавалі нават такія традыцыі. Збольшага я распавяла вам сёння цікавосткі пра смяротныя прыкметы. Мы можам зараз пагутарыць наконт адказаў на пытанні, ці, можа быць, разгледзець нейкія вашыя гісторыі. Я вось тут бачу каментар, што ў Завальні таксама ёсць кот Варгін, стромны персанаж. Да, гэта вельмі стромны персанаж, насамрэч. Так, можа тады, Таццяна, прэзентацыю мы звярнем і вярнемся да нашых удзельнікаў. Так, канешне.
Так, сябры, я зноў нагадаечка, каму бяспечна, падымайце рукі голасам, з тварам, давайце гутарыць. Каму не, пішыце ў чаціку, я магу зачытваць вашыя каментары, магу ад сябе дадаць. Ой, а што-то я камеру не включу. Зараз. Вось. Магу ад сябе дадаць, што мне было вельмі цікава, я слухала, і я зразумела, што ўсё маё дзяцінства прашлі якраз у гэтых прыкметах і павер'ях. Я проста многія ўжо нават забылася, таму што, ну, мы становімся дарослымі, ўсё менш як бы ў гэтай традыцыйнай кашы варымся, але вось Тацяна пачала казаць, я думаю, во, і мне нават ёсць смешная гісторыя з гэтым павязаная. Я ж кажу, мне ў бабулі, моя бабуля сама была шаптуха, і вось вельмі ў гэтых павер'ях. І я памятаю, што мне прысніўся маленька нейкі сон, а мне даволі часта сніліся то мёртвыя, то нейкія прыкметы, і мне бабуля заўсёды выслухоўвалася, як быццам вось гэта праўда. Я ёй кажу, што да мне прыйшоў анёл і кажа, што і сказаў, у якім узросце кожны з маёй сям'і памрэ. І моя бабуля так запомніла. І я не памятаю ўжо ўзрост астатніх, але памятаю, што бабулі штосьці было там 78, напрыклад, гадоў. І яна пачала к гэтаму ўзросту, ей было там 2 гады да гэтага ўзросту. Яна пачала гатавацца там, ну вось воліш там прыснілася, значыцца я памру так. Але дзякуй Богу, бабуля пражыла яшчэ 10 гадоў пасля гэтага, ось не спраўдзілася, але вось наколькі чалавек верыў ва ўсё гэта. Вось. Насамрэч так, я ўжо казала пра гэта вышэй, што сны лічыліся зусім іншым жыццём, і калі там штосьці адбывалася такое сакральнае, незвычайнае, асабліва павязанае са смерцю, людзі вельмі сур'ёзна ўспрымалі гэта, і гэта заўсёды было ці да нейкай навіны, ці да думкі. Было насамрэч шмат такіх цікавых успамінаў нашых сучаснікаў насамрэч пра тое, што у кагосьці хтосьці памёр, праз нейкі час памерлы прыходзіць у сне і кажа, што яму там ці холадна, ці чагосьці не хапае, ці там патрэбная нейкая рэч. І звычайна, калі гэтую рэч прыносілі на могілкі, таму пакойнік больш супакойваўся, карацей, больш не сніўся. Такое таксама ёсць. У мяне тут насамрэч ёсць пытанні да людзей, наколькі гэта звязана з людской псіхалогіяй, то бок нейкія перажыванні, таксама ёсць нейкі пэўны момант у гэтым, я думаю, але тым не менш, такія цікавосткі, адзнакі ёсць, і, магчыма, у пэўнай меры гэта свайго рода такая праўда, якая з кімсьці канкрэтна здаралася. Так, я дакладна ведаю, калі памёр мой дзядуля, то ён сніўся бабулі з вялікай барадою. Яна ўспомніла, што яму ж брытву не паклалі, там у яго труну, і яна потым схадзілі, там дакапалі гэтую брытву, і ўсё, і бабулі перастаў сніцца дзядуля з доўгай барадою. Тут Оля піша пытанне. Цікава, што дзеці хавалі дзяцей у перыяд жалезнага веку. А адкуль гэта вядома? Бо пісьменнасці тады не было. Вось, я ўзгадвала пра даследніка, які сказаў такую версію, і Сергей Харэўскі, яшчэ раз паўтаруся, ён праводзіў аналогію. Я думаю, што наўрад ці ён знайшоў штосьці канкрэтнае, хутчэй за ўсё, ён праводзіў аналогіі наконт гэтых самых племёнаў, якія жывуць зараз, і, магчыма, па нейкіх іншых даследавальніцкіх матэрыялаў. Але я паўтаруся, што даволі глыбока ў гэтую тэму я не зануралася, таму канкрэтна вось наконт гэтага, гэта проста цытата гэтага чалавека, і гэта максімум, які я зараз магу распавесці. То бок, калі бы я сама занурылася ў гэтую тэму, магчыма, знайшла бы штосьці больш цікавае, і тады больш канкрэтна змагла бы распавесці чагосьці на гэтае пытанне. Таму дзякуй за паразуменне. Так, Оля піша дзякуй, і так, Іван піша велізарны дзякуй, пабег на працу, і ад Волі яшчэ цікавы каментар. Пра беларускіх шаптух пісалі нават у амерыканскіх выданнях, і менавіта як пра беларускую з'яву. Оля, вельмі цікава, можа, вы помніце, у якіх менавіта было б цікава пашытаць? Ой, зараз я ўжо не помню, гэта было, мне здаецца, год 10 ці 15 таму, але я магу пашукаць спасылкі, бо, мне здаецца, іх яшчэ можна знайсці. І менавіта было пра як беларускую з'яву, я не ведаю, можа, на сённяшні дзень, акрамя Беларусі, шаптух ужо ўвогуле нідзе няма. Але, мне здаецца, гэта палескія былі шаптухі, але я ўжо не памятаю канкрэтна. На Падляшчы шаптухі яшчэ захаваліся, і да мяне даходзілі чуткі, што тут нейкая шаптуха памерла, яе месца заняў нейкі мужчына-шаптун,
Я не ведаю, якім чынам гэта адбылося. Ну, у тым сэнсе, што гэта мужчына, які родзіч гэтай шаптухі, ці хтосьці іншы, тому што звычайна лічылася, што шаптухі перадаюць жа свае веды камусьці з родных. Дарэчы, Воля, пытанне да цябе. Ці спрабавала бабуля штосьці перадаць, ці не? Я вось зараз шкадую, з чаго я там не пазапісвала, які сшытак, ну, это ж цікава нават гэтыя. Па памяці я там толькі асобныя радкі помню таго, што я чула бабуля, як шаптала, а вось так і не запісала нічога. Я проста сутыкалася таксама з такім меркаваннем ад тых жа самых бабуляў, не напрамую, а праз успаміны, што тыя самыя бабулі, яны глядзелі, каму можна гэта перадаць. То бок таксама павінна было быць пэўнае пакаленне, але глядзелі на здольнасці дзяўчынкі ці хлопчыка, таму што калі дзяўчынка у іх, скажем так, лілося гэта ўсё і не выклікала нейкіх затрудненняў, таму зразумела, чалавек, малады чалавек, выбачаюся, быў здольны для гэтага, таму бабулі маглі перадаваць гэта хутчэй, яскравей. Але, напэўна, ўсё роўна у сучасных бабуляў-шаптухаў ўсё ж такі ёсць нейкія моманты заахвочвання, можа быць, ад гэтых самых унукаў ці праўнучкаў, каму можна перадаваць, каму нельга, ці сам чалавек хоча ўзяць гэты дар. Таму што з шаптухамі крыху інакш, а з ведзьмарамі і вядзьмаркамі я чула такое, што часам яны могуць перадаць гэты дар насільна. Я скажу так, у сваім жыцці канкрэтна напрамую я не сутыкалася з чымсьці пэўным такім страшным, ну, у тым сэнсе, што я не звярталася да шаптухаў з чымсьці, не сустракалася напрамую з нейкімі нячысцікамі. У маім жыцці былі пэўныя моманты, якія ў мяне вызывалі пытанні, але я не магу сказаць, што я 100% веру у штосьці такое, што знаходзіць праяву ў гэтым сусвеце. То бок я больш чалавек аналітычнага складу, розуму, і я спрабую зразумець логіку гэтага і зразумець, як гэта адбывалася, тому што я ведаю людзей, якія на веру ўсё гэта ўспрымаюць вельмі сур'ёзна, і прям так для іх гэта ганьба, калі хтосьці гэтага не ўспрымае. Мне падаецца, што тут шмат чаго ў гэтым пытанні павязана менавіта з верай, хто ў вас што верыць, наколькі гэта працуе ці не працуе. Дарэчы, згадала адну цікавостку, гэта не рэклама зараз кнігі будзе, але секундачку. Ёсць такая кніга Віктара Сазонова «Суседзі» называецца. Тут кароткія апавяданні, вельмі раю пачытаць, і было такое апавяданне, дарэчы, пра шаптухаў, пра чарадзейныя лекі. Там пра тое, як шаптуха накарміла аднаго мужика мухаморамі, мужику гэта дапамагло, і яна падумала, што яна і астатніх людзей так будзе лячыць, але людзям, зразумела, гэта не дапамагала так, як таму мужчыне. Гэта крышачку ў скарочаным варыянце, там вельмі цікавая гісторыя жыццёвая. Вось. Гэта ў тэму наконт веры. Я бачу яшчэ нейкія цікавыя каментары. Так. Павел пишет, что считается, что человек может стать шаманом, если у него в роду был шаман. То есть никто никому ничего не передает обычно. Вельмі по-рознаму. Ёсць і такое, што чалавек можа быць, скажем так, сам унутры сабе дастаць гэтую моц. Гэта, мне падаецца, гутарка пра здольнасці. То бок, калі ў родзе быў чалавек з пэўнымі здольнасцямі, сучасны чалавек, ці проста яго нейкі родзіч, ён можа гэтаму навучыцца ці сам у сабе дастаць, менавіта калі ён будзе развіваць гэты дар, таму што ў яго былі нейкія продкі. Але па-рознаму ёсць, то бок вельмі шмат і такіх гісторый таксама. Таня пишет, что нас бабуля водила до шаптухи выливать в перепалах, лекаваць на перепалах пасля таго, як на нас напала сабака. І Оля таксама піша, што мне таксама да шапухі вадзілі пасля таго, як сабака пакусаў. У мяне таксама ёсць сяброўка, якую вадзілі, і ў мяне пытанне да вас. Ці гэта вам дапамагло?
Таму што маёй сяброўцы гэта нібыта нават дапамагло, але прайшло вельмі шмат часу пасля таго, як гэта адбылося ў яе жыцці. Таму не ведаю, ці яна проста перарасла гэты страх, ці ўсё ж такі насамрэч замовы шаптухі нейкім чынам падзейнічалі. І мне, ведаеце, падаецца, у некаторых момантах гэта псіхалагічны стан чалавека, якім чынам ён праяўляецца. То бок, калі дзіцё палохаецца, тут яго прыводзяць, над ім праводзяць нейкі рытуал, дзіцёнак уражваецца тым, што адбываецца, і такім чынам у яго адступае страх таксама. То бок гэта крыху выцяснення можа быць эмоцый. Магчыма, псіхолагі, калі будуць глядзець гэты запіс, штосьці са сваіх меркаванняў таксама напішуць. Але, вось кажу, мне заўсёды было цікава, што дзейнічае, што не дзейнічае, калі казаць пра шаптухаў. Таму што я чула вельмі шмат розных гісторый, і яны даволі разнастайныя. То бок, настолькі разнастайныя, што камусьці гэта вельмі класна дапамагло, а камусьці зусім не дапамагае. Оля піша, што да, дапамагло мне зараз 3 вялікіх сабакі. Таня піша, што спадзяюся, што дапамагло, была маленькая зусім, і бабка ўжывала воск у рытуале, пералівала з аднаго кубка ў іншы і глядзела на ўзор, які з'яўляўся. О, гэта вельмі класная. Ведаю, пра што Таня піша. На калядную ноч нават існуюць, раней існавалі, зараз не ведаю. Сустракаўся такі ўспамін, што маглі выліваць воск, калі гадалі. Гадалі, калі маладыя жанчыны, дзяўчыны часцей за ўсё на нейкага хлопца, але часам маглі гадаць на нейкія падзеі ў жыцці. Якім чынам? Таксама пры пэўным святле, у пэўны час, звычайна гэта поўнач, ноч, калі ўсё цёмна, калі частка ўжо спіць сваіх родных, ці наадварот гадае побач, таксама свечы запальваліся, і у пэўную пасудзіну налівалася вада. І таксама ёсць розныя чытанні, ці трэба было прамаўляць нейкія пэўныя словы, і свечка магла быць спецыяльнай, ці замоўленай, ці з нейкіх зёлаў, ці наадварот трэба было падумаць пра сваю праблему ці пра штосьці і выліваць гэты самы воск. А потым самае цікавае, у гэтых вобразах на вадзе, у гэтай штукі, у якой вада, трэба было глядзець і даглядаць нейкі вобраз. І таксама гэтыя пэўныя вобразы маглі розныя значыць. Тут шмат трактовак можа быць, але часцей за ўсё таксама, што пабачыў чалавек, як ён сам гэта трактуе, тое магло і здзейсніцца. Але гэта было вельмі даўно. Я яшчэ адну гісторыю вспомнила. Так. Карацей, я ўжо была на падлеткавым узросце, ўжо не верыла ўсе гэтых шаптух, усе забабоны, і тут сяброўка маёй бабулі прыводзіць свайго ўнука, які там быў на пару гадоў мяне старэйшы, напрыклад, мне там была 14, яму 16-17, штосьці такое. І я не памятаю вось прычыну, але добра памятаю, што трэба было ўзяць яйка і там штосьці вадзіць па ім. І потым разбіваеш гэта яйка, і яно рэальна было чорнае ўнутры. Я не ведаю, ці яно так супала, што там гэта кураня ўжо была нейкая, тому што яйкі у нас былі хатнія дома. І гэты хлопец так уразіўся, што ён, напэўна, гадоў 5 потым хадзіў да бабулі, лечыў усё ад прастуды, там да нечага, да спугу і ўсё гэтак далей. Насамрэч, яйка, яно даволі часта ўжываецца ў такіх рытуалах, як розныя зёлы. І так, лічыцца, што калі у чалавека ёсць нейкая хвароба, яйка убірае ўнутр сябе вось тое самае злое, што ёсць у чалавеке, хвароба ці штосьці іншае, і потым зафіксуецца вось у гэтым яйку. Але, цікава. Таксама мне было цікава, калі я чытала пра гэтыя гісторыі, а як так здараецца, што ўнутры яйка вось гэтае вось усё афармляецца чорнага колера. Пішыце. А яйка свежая была першапачаткова? Наталя, я не памятаю. У нас былі хатнія яйкі нейкія там. Што гэта было, ўжо не памятаю. А што далей з яйкам рабіць? У залежнасці ад рытуала. Часцей за ўсё яйка маглі выкідаць, закопваць, але выкідаць таксама трэба было, хутчэй за ўсё, у пэўныя месцы, таму што гэта ж лічылася дрэнная чорная энергія, якая выйшла з чалавека.
Магчыма, нейкая шаптуха таксама рабіла пэўныя замовы, каб гэта энергія ні на кого не перайшла. Ну, часцей за ўсё яно так утылізавалася нейкім чынам. І, дарэчы, я узгадала яшчэ цікавыя ўспаміны пра тое, што часам з памерлымі, калі іх хавалі, маглі ў труну пакласці яйкі ці закапаць яйкі. Пры пэўных прычынах, калі, напрыклад, не ведаю, нейкае свята, там тая ж самая Пасха, маглі яйка ці пакласці побач, ці закапаць. Ну, але гэта калі свята. А калі вось наконт дрэннай энергіі, то нейкім чынам яно перароблівалася, не ведаю як. І яшчэ, дарэчы, я ўзгадала пра ваду ад памерлых. Мы сёння з вамі ўзгадвалі пра тое, што калі памерлых абмывалі, заставалася пэўная вада. І зноўку мы сутыкаемся з дуальнасцю, якім чынам. У некаторых мясцовасцях гэтая вада лічылася лячэбнай. У якім плане лічылася, што калі ў чалавека нейкія хваробы, то бок пасля пахавання вада не вылівалася, а дзесьці захоўвалася, і такім чынам, калі ў чалавека ўзнікалі праблемы, ён гэтай вадой мог абмываць свае часткі цела, якія ў яго, напрыклад, балелі, з такой прыкладна прамовай, што ў памерлага не баліць, і ў мяне нічога не будзе балець. Вось штосьці накшталт таго, логіка была такая. Пры звычайных момантах вада памерлага, яна вылівалася у пэўныя мясціны, ці дзесьці пад плот, ці кудысьці, дзе чалавек рэдка ходзіць. Таму што, ну, вада, я думаю, што тады людзі ўжо разумелі, што калі чалавек памёр, у яго таксама нейкія бактэрыі выдзяляюцца, і гэта, ну, как бы не зусім бяспечна, таму гэтая вада павінна знайсці сваё месца і не перамяжацца з сусветам жывых. Таму тут таксама свае цікавосткі. Мне вось штосьці нагадвае гэтую вуду. Вуду працуе толькі калі ты ў гэта верыш. Магчыма, з шаптухамі тое самае. Можа быць, вельмі верагодна. Яшчэ цікава, хто чытаў Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы», там адна з галоўных, самых тоўстых частак і галоўнай гераіні якраз шаптуха, якая у многіх асацыявалася з Беларусю. Таму мне падаецца, вось менавіта Коля пісала, што шаптухі гэта вельмі беларуская з'ява, гэтыя бабкі шаптухі, і гэта вось прям у кнізе была, што Беларусь была раўно. Тацяна піша: мы знаходзілі шмат іголак пад ложкам, нібы хтосьці падкінуў. Таксама знайшла аднойчы ў адзенні мужа іглу, нават калі я не веру ва ўсе гэтыя цацкі, было непрыемна зразумець, што хтосьці табе жадае недобрага. Наконт іголак, я памятаю маім падлеткавым узросце, калісьці, калі я жыла ў Беларусі яшчэ ў матулінай кватэры, у нас была суседка, якой матуля не вельмі давярала. Там была старая жанчына, і матуле падавалася, што гэтая жанчына падкідвае іголкі пад коўрык, пад кватэрны, ці пад штосьці яшчэ, што нібыта яна наводзіла нейкія сурокі ці штосьці дрэннае. Не ведаю, наколькі гэта праўда. Не магу сказаць, што ў нашай сям'і ў той перыяд адбывалася штосьці страшнае. Звычайная сям'я была са сваім жыццём, але таксама знаходзілі такія цікавосткі. Ну, мая матуля ў гэта верыла, што гэта можа быць вельмі дрэнна. Мая матуля, дарэчы, яшчэ верыць, што нельга разбіваць люстэрка, таму што лічыцца, што калі разаб'еш люстэрка, то яно можа прынесці чалавеку няшчасце. Але ёсць проціваборства гэтаму моманту. Калісьці, праўда, я не ведаю, ці гэта беларускі рытуал ці не, вельмі даўно я вычытала такую цікавостку, што калі люстэрка разбілася, трэба яго завесці далёка ў лес, знайсці ручай ці нейкую ваду бягучую, закапаць дзесьці пад пясок і такім чынам пакінуць дзесьці там. І атрымліваецца, што бягучая вада, яна не дасць злой энергіі пранікнуць у гэтае люстэрка і вярнуцца зноўку да гаспадара. Не ведаю, наколькі гэта таксама працуе ці не працуе, але вось такая цікавостка была. Артём піша, што моя прабабуля ўмела выводзіць прышчынкі, так разумею, это бародаўкі, на руках з дапамогай узёлак і навучала гэтаму маю матулю і цётку. Матуля перадала мне гэтыя веды. Калі я раптоўна на вуліцы заўважаў у дзяцінстве прышчынкі на руках, то здзіраў адмысловую расліну, не ведаю яе назву, толькі памятаю, як выглядае, мазаў яе сокам, і яны знікалі. І Воля піша, што гэта чыстацел. Я таксама памятаю бабулю, што чыстацелам трэба памазаць. Такі аранжавы, так, Артём? Ух ты, цікава.
Ну так, бачыце, значыць, штосьці працуе. Дарэчы, шаптухі, мне падаецца, гэта не толькі жанчыны, якія ведаюць нейкія замовы, а якія вельмі добра ведаюць прыроду. У тым сэнсе, што вось гэтыя лекавыя травы, як яны працуюць, як іх можна змешваць паміж сабой, таму што гэтыя траўнікі, гэта вялікі пласт культуры таксама людзей, якія разумеюць, як гэта можна выкарыстоўваць у жыцці. Сябры, так што трыпутнік гэта міф, што трэба на рану класці, ці гэта сапраўды? У дзяцінстве ўсе лепілі трыпутнікі на каленкі пабітыя. Ці ёсць за гэтым навуковае штосьці? Я сутыкалася наконт навуковага, што ў дзяцінстве мы карысталіся гэтым неправільна. Якім чынам? Мы проста смазвалі, ну, часцей за ўсё дзеці смазвалі слюнкай і там да ранкі прыляплялі. А трэба было яго расцерці, каб ён выдзяліў сок і такім чынам прыкладаць, што ну, тады ён будзе лепш дзейнічаць. О, хтосьці піша, што працуе на 100%. Ну, значыць, працуе. Вось, дарэчы, цікава, сябры, вось, можа, таксама, ну, Польшча падобна да Беларусі, Таццяна скажа, вось мы жывем там у Амерыкі, хтосьці ў Канадзе, у розных краінах, то ці ёсць Так. вось тут такое, што мы, напрыклад, дзелімся нейкімі там сваімі дзіцячымі вось гэтымі забабонамі, і яны кажуць, ой, у нас такое было. Ці хтосьці, можа, чуў? Так, я думаю, што тэрыторыя, на якой мы зараз, ну, на якой я зараз жыву, гэта Беласточчына, гэта тэрыторыя Падляшша. Гэта тэрыторыя, якая вельмі не вельмі блізкая, яна проста супадае з Беларусю, таму тут шмат ёсць розных супадзенняў, і тут, што мне цікава яшчэ таксама, ёсць людзі, якія разумеюць беларускую мову, але яны размаўляюць часам не на беларускай і не на польскай, яны кажуць, мы мовіме по-свойму. То бок гэта нейкая такая мова, яна убірае ў сабе і беларускія словы, і польскія словы, і час ад часу яно так пераплетаецца. І што цікава, і паколькі час ад часу шмат родзічаў, напрыклад, у палякаў на беларускай старане, і тое самае у беларусаў на польскай старане таксама ёсць родзічы, і часам традыцыі супадаюць, некаторыя прыкметы сустракаюцца гэтыя самыя, то бок гэта даволі павязана адное з адным. Але цікава, што гэтую гутарку, калі пра мову казаць, палякі, якія жывуць, напрыклад, бліжэй да гораў, яны яе могуць ужо не зразумець. А ў Варшаве людзі, якія чуюць мову Беласточчыны, яны адразу вызначаюць гэты акцэнт і пытаюцца, то пан ці пані з Падляшша, ну, яны разумеюць гэта, то бок адрозніваецца. Да, па-тутэйшаму, менавіта так. У Канадзе такіх відаў амаль ні ў каго не захавалася, акрамя індейцаў. Так, вельмі шкада, індейцы гэта вельмі цікавыя людзі, і шмат чаму можна ў іх павучыцца проста дзеля цікавосткі нават. Яны захоўваюць гэта. Але іх засталося не шмат, да жалю. А я заўважыла, такое я не ведаю, ну, вось у Амерыцы сярод амерыканцаў у нас вось было заўсёды са смерцю такое, да, што там нельга вопратку памерлага там насіць, ці тую ж ваду абмываць. Я памятаю, што ў хаце трэба было штосьці з ёй зрабіць, там, ну, ўсё, што належала ляжачы пакойніка, ну, і сам вось нешта, гэта было такое, інакш смерць прыйдзе. А тут так адносяцца спакойна, напрыклад, крэміруюць чалавека, прах дзеляць паміж сваякамі, ты ў пакеціках і дома ў шафе захоўваюць. Сур'ёзна, ці там гадзіннік, вось у нас у хаце ёсць я прах 3 чалавек. Пра бабулю ў гадзінніку, там чысціў пакеціку. Ну і для мяне першапачаткова, калі я толькі з Беларусі прыехала, ну гэта было настолькі крыпова і незразумела, а зараз уже як бы, ну, падумаеш, там чысці прах у шафе ляжыць. Норм, як бы. Ну, мне падаецца, амерыканцы неяк прасцей да гэтага. Я думаю, што гэта проста крыху іншая культура. Ну, зразумела, што гэта іншая культура. Калі казаць пра беларусаў, да жалю, у нас гэта і зараз табуіравана. Мне падаецца, больш у гарадскога насельніцтва іншыя рытуалы, у вяскоўцаў яны крыху прасцейшыя, бо раней, асабліва ў вёскі, ты бліжэй да прыроды, ты неяк зусім па-іншаму ставішся да жыцця і да смерці, і тым больш на вёсцы ты часцей сутыкаешся са смерцю. Тыя ж самыя жывёлы, нейкія няшчасныя выпадкі, ці проста калі адзін аднаго ведае, ну, зусім іншае было стаўленне насамрэч. А пра такія цікавосткі я ўзгадала, што ў японскай культуры
ці ў кітайскай, я дакладна не ведаю. Ёсць пару гадоў таму ўзнікнуў новы бренд, калі прах памерлага маглі захоўваць ва ўпрыгожваннях. То бок нейкая дзяўчына зрабіла цэлую тэхналогію, з дапамогай якой можна захаваць свайго родзіча ў нейкай прыгажосці пярсцёначак ці завушніцы ці штосьці вось такое. Калі ўпершыню я сутыкнулася з такой навінай, таксама было нетыпова, цікава, але насамрэч ёсць сэнс для чалавека, асабліва які вельмі прывязаны. Гэта цікавая традыцыя. Таксама бачила гэта ў навінах пра персцёнкі, там нават у ЗША такое робяць. Так, Павел пишет. Правильно ли я понял, что в лес ходили, надев одежду шиворот на выворот, чтобы злые духи не тронули? Так, менавіта так. Ну, насамрэч, не ўвесь час хадзілі ў адзенні шыворат на выворот, яго маглі вывернуць у пэўных абставінах. То бок, мне падаецца, што калі ішлі проста па грыбы, ці кудысьці па нейкіх там справах з азёламі, ці проста праз лес прайсці, ішлі ў звычайным адзенні. Яго апраналі шыворат на выворот толькі калі, напрыклад, чалавек заблукаў, ён пачаў разумець, што так, я сам не выберуся, штосьці мяне лешы водзіць, ці там штосьці я не магу знайсці выйсце. Тады вось існаваў гэты забабон, каб пераапрануцца. І менавіта тут са злымі духамі гэта павязана. То бок з нячысцікамі, якія могуць быць у лесе, у полі. Ну, калі мы кажам пра лес, то менавіта пра лес, пушча, вось гэтыя такія заросці. А ўвогуле нячысцікі маглі вадзіцца абсалютна ўсюды. У полі, у лесе, у балоце, на лузе, не ведаю, дзе яшчэ, усюды. Ну, гэта асобная тэма. Мне сёння нейкі, бачыце, поток успамінаў з дзяцінства проста. Сябры, вось у каго яшчэ такое было? Памятаю, у вёсцы у маёй бабулі былі гэтыя калодзежы, і нас усіх дзяцей пугалі, што ў калодзежы жыве баба-яга там ці хтосьці нячысцікі, і калі ты падыдзеш блізка, цябе зацягнуць. І я настолькі баялася, што я проста ноччу не магла спаць. Я разумею сэнс гэтых, каб дзеці правальваліся ў калодзежы. А мы ўсе так, памятаю, вось там 5-6 гадоў мы ўсе так верылі пра гэтых дзяцішцікаў калодзежа. Так, насамрэч чытала таксама такі ўспамін. Праўда, я не памятаю, як называўся гэты нячысцік. Ён быў нейкі лакальны, дзяцей пугалі ім, калі людзі былі на полі, таму што раней жа дзяцей бралі з сабой, і каб дзеці далёка кудысьці не адыходзілі, ці каб у агарод не лазілі, таксама пугалі пэўным нячысцікам, што ай-яй-яй, ты туды не хадзі, бо зараз туды можа цябе зацягнуць там вось гэты самы нячысцік. Для дзяцей, насамрэч, людзі прыдумвалі шмат розных нячысцікаў. Гэта таксама цікавы такі нюанс. Так, сябры, побачыце, 1,5 гадзіны проста праляцелі, Тацяна, так з вамі цікава. Дзякуй. Вельмі мяне цешыць думка, што гэта рэальна камусьці цікава. Я спадзяюся, што гледачы, якія нас пазней паглядзяць, таксама штосьці новае для сябе знойдуць. І калі ў вас будуць пытанні, асабліва ў тых, хто будзе глядзець у запісе, таксама можаце пісаць нейкія каментары, задаваць свае пытанні. Можа быць, вы штосьці ўзгадаеце пазней, паспрабуем на ўсё адказаць таксама. Так, дзякуй. Як я кажу, гэтая тэма, можа быць, камусьці яна страшная, тэма смерці, але яна вартая для вывучэння. Яна настолькі недаследаваная ці даследаваная вельмі даўно, і яна вельмі цікавая, і чым больш я яе вывучаю, тым лепш разумею, што збольшага яна павязана з жыццём. Таму што людзі, якія паміраюць, яны памерлі, яны ўжо перайшлі ў свой іншы свет. А людзі, якія жывуць, яны яшчэ з гэтым жывуць, і таму такое стаўленне да гэтага. Ну, неяк так. Так, дзякуй вялікі, Тацяна, дзякуй усім, хто прыйшоў. Вось людзі там пішуць цікава, чакаем кнігу, спасіба. Дзякуй. Так, сябры, усе спасылачкі ці штосьці мы там цікавае ўзгадвалі, я прадублюю і ў Facebook івент, калі хтосьці залучаўся праз Facebook івент, таксама у апісанні пад гэтым відэо, там будуць соцсеткі Тацяны, дзе вы зможаце далучыцца. Всім дзякуй, всім да пабачэння. З вами была Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, Воля і Тацяна Калач. Дзякуй вялікі, усім да пабачэння.